Лепшага следчага выбралі ў Гомельскай вобласці. Сярод конкурсных лакацый, спартыўныя пляцоўкі, тіра, таксама інсцэніраванае месца злачынства. У спаборніцтвах удзельнічалі маладыя следчыя з усёй вобласці. Нашы корэспандэнты пазнаёміліся з імі. Гэтыя хлопцы і дзяўчаты толькі пачынаюць свой прафесійны шлях следчага. Іх стаж працы менш за 2 гады. Удзел у конкурсе – гэта шанс праявіць сябе. Это дополнительная мотивация молодых следователей в пользу качественного и эффективного решения поставленных задач по всестороннему, полному, объективному и оперативному разрешению заявлений и сообщений о преступлениях, расследованию уголовных дел при строгом соблюдении законности, совершенствование профессионального мастерства, раскрытие творческого потенциала, развитие инициативы. Лепшага выявлялі на працягу 2 дзён. У першы дзень яны спаборнічалі ў бегу, паказвалі валоданне баявымі прыёмамі. Знайшлося месца і праверцы агнявой падрыхтоўкі. Завяршыўся стартавы дзень працы на месцы здарэння. Удзельнікі конкурсу спрабавалі вылічыць умоўнага злачынцу. У 2 дзень маладыя следчыя змагаліся ў аратарскім майстэрстве і рашэнні крыміналістычных задач. Пасля гэтага і падвялі вынікі прафесійных спаборніцтваў. Намі дзейсна былі адобраны лучшыя следователі з гэтай катэгорыі, і магу доставерна сказаць, што все-такі все нашы следователі, которые прынімалі ўчасце, паказалі сябе дастойна, выглядзелі примерно на адном уровні. Перамогу ў конкурсе атрымаў следчы Мазырскага районнага аддзела Юрый Палкаўніченка. Прызнаецца, прафесію следчага лічыць вельмі цікавай. Сама прафесія па сябе інтарэсная, которая требует какого-то определенного склада характера в плане того, что надо вдумчиво, въедчиво интересоваться, всесторонне, полно и объективно изучать все обстоятельства, чтобы можно было принять правильное решение. То есть мы как бы должны собрать пазл, из которого у нас потом получится законное решение. Цяпер Юрый Палкаўніченка прадставіць нашу вобласць на рэспубліканскім этапе, які адбудзецца ў лістападзе. Вераніка Гамзюкова, Ігар Марышчынка, Тэлерадыёкампанія Гомель.